Добрый вечар. Сёння яшчэ не вечар. Зараз яшчэ дзень. Сёння трошкі змены ў планах. Вітаю, багем, вітаю. Сёння змены ў планах. Увечары, на жаль, пастрыміць увогуле ніяк не атрымаецца, і дзень раптоўна вызваліўся. Вось, таму зараз, пакуль ёсць час, я пасяджу, проста зноў жа пасядзім трошкі і у хардкоры, у класікі. Так, мы скончылі гэта літаральна там, дзе я пакінуў персонажа учора. У нас ёсць... Што у нас па квестах увогуле? Нам трэба... О, нешта ў мяне тут паведамленне. Пачакайце-ка, зараз паведамленне прыбяру, бо перашкаджаюць. Добра, ёсць. Я зараз пайду, будзем пакрыху рабіць квест. Нагадваю, гэта рэжым хардкора. У майго персонажа ёсць толькі адно жыццё. Падняць персонажа ніякім чынам нельга. Одно жыццё, одна смерць. І план прыкладна наступны. У нас ёсць некалькі месцаў, куды можам пайсці. Я зараз вось, давайте, можа, аддоны павыключаю. Я магу іх? Вось, так, я магу падключаць аддоны, каб яны не перашкаджалі. Ну, добра. Ой, не то. Вось, локтар, зок-зок. Я знаходжуся вось тут, на скрыжаванні. Гэта амаль цэнтральная кропка ў степях. І план такі, у нас ёсць магчымасць пайсці з кентаўрамі, пазмагацца, пайсці да гэтых самых ігласкураў, Квілборус, альбо набрацца квестаў на піратаў у Рэчэце. Вось, у мяне не скончаныя гэтыя кентаўры, таму я думаю, давайте далей з кентаўрамі змагацца, паспрабуем вось тут парабіць гэта вось у гэтай лакацыі, нам у гэты аазіс патрэбіцца схадзіць. І потым, можа быць, пойдзем да ігласкураў. Наколькі памятаю, піраты насамрэч даволі простыя. Для майго 17-го ўзроўня праблем быць не павінна. Ось, пойдзем зараз. Так, ты у нас трэба забраць квест. Да яго пакуль не будзем хадзіць. Я ведаю квесты збольшага ўсе. Я так ведаю, што там патрэбна іх рабіць, таму я квесты проста бяру, я памятаю, дзе іх браць, і гэта некая праблема. Яшчэ гарпія. Так, там чалавек у чаце ўзгадаў на агульным. Давайте у гэта самае кентаўры, а потым пойдзем на гарпі яшчэ, яны за імі. Ось. Сёння даволі спакойненькі дзень будзе. Так, мне трэба адзіную рэч, я не праверыў. Каб маланка не была занадта галоснай. Давайте я трошкі гульню падцішу, бо маланку я буду выкарыстоўваць актыўна на здзелбе. Ось. Зноў жа, я прабягусь трошкі па базавых рэчах у гульне, бо, я так разумею, не ўсе гулялі ў WoW, так? І для тых, хто ўжо гуляў, нічога новага не будзе, але я раскажу. Гэта гульня, зараз, тое, што я гуляю, гэта MMORPG 2004 года. У яе выходзіла шмат дапаўненняў, і гульня вельмі моцна змянілася за час свайго існавання. Але зараз, у бягучы момант, я гуляю ў версію, якая і выходзіла ў 2004 годзе. Яна змянілася візуальна трошкі, але нязначна. Глобальна засталося ўсё тым жа самым. Вось. Мы будзем зараз... Гэта літаральна амаль увесь досвед гэтага 2004 года. За адзінай зменай у арыгінальным WoW у цябе ёсць магчымасць, калі ты памёр, ты можаш сам падняцца на кладбішчы і вярнуцца да свайго цела, працягнуць гульню. Я гуляю ў рэжыме, у якім, калі я памру, я памёр. Мне патрэбна ствараць новага персонажа. Так, мы на тэрыторыі кентаўраў. Зараз глядзім абодва вока, бо тут на гэтай тэрыторыі ёсць патруль, які з 2-3 кентаўраў. Яны, хутчэй за ўсё, мяне не заб'юць, але будзе непрыемна, калі я буду змагацца і так з вялікай колькасцю кентаўраў, і потым мяне накрые яшчэ групай. Правильно? Не вельмі хацелася б. Калі кентаўраў зараз увогуле не пабачым, то можа варта будзе пайсці і зрабіць іншы квест, зрабіць проста гарпій. Яны літаральна, ось як я бег, працягнуць далей.
Не самая складаная хуткая гульня. Вельмі прыемна. З кентаўрамі пашасціла зараз тут не той, каб шмат людзей. У мяне я сёння абяцаў, што будуць чараўнікі тактычныя, але я зноў жа за змены планаў я і чараўнікоў адклаў, і зноў жа гэта ўжо другі дзень, калі адкладаю чараўнікоў на пазней, і час яшчэ змяніўся. Заўтра наконт стрыма я не ведаю, это будзе ад шмат ад чаго залежыць, я не ўпэўнены, ці будзе заўтра стрым. І калі будзе, то калі. Ён можа быць такім же раптоўным, як сёння, то бок змена можа быць проста нечаканая, і гэта я прадказаць, на жаль, не магу. Так, я яшчэ раз праверу гук. Мне падаецца, вельмі глосная маланка будзе. Я яшчэ падцішу гульню. Орга Махбуга, вітаю ў чаце. Я прочитал что-то, твое поведомление. Не ведаю нават, што табе на гэта сказаць. Так і ёсць. Давайте я зачитаю. Хаця беларуская мова з'яўляецца адной з дзяржаўных моў Беларусі, фактычна ёй карыстаецца менш за 10% насельніцтва краіны. У 23-м годзе пасольства США ў Мінску выпусціла папярэджанне аб рызыках. Амерыканскім грамадзянам у Беларусі не рэкамендуецца размаўляць на беларускай мове, бо гэта можа быць успрынята праваахоўнымі органамі як прыкмета шпіёнскай дзейнасці. Ну вось цяпер факт-чэкаць. Так, можа быць. Я не здзіўлюся, насамрэч. Ну, як рэкамендацыя яна магла быць выдана, але што нам ад гэтай рэкамендацыі, правильно? Цікава, калі, ну, такога не хацелася б, а калі рэальна ёсць такая сітуацыя, што для беларусаў размаўляць на беларускай будзе небяспечна ў сваёй жа краіне. У прынцыпе, такое ўжо было, ну, гістарычна, не ўпершыню, проста сітуацыя непрыемная. Багема, калі знойдзеш нешта на гэтую тэму, падзяліся з намі таксама, бо цікава. Так, мне нешта трохі памылка моя тут. У прынцыпе, я гэты лагер магу, калі б агрэсіўна гуляць, то я магу ўвесь лагер гэты забраць за адзін раз. У адзін заход. Бо ў мяне ёсць татэмы, якія дазваляюць атакаваць адразу шмат цэляў. Адзінае, што рызыкую. Так, я рызыкую. Лепей не браць. Лепей так не рабіць. Я амаль усё жыццё на гэта згубіў. Увогуле гучыць бздура, бо амбасада США ў Беларусі камунікуе па-беларуску. Мае сэнс. З іншага боку. Ну, яно гучыць трошки дзіўна. Тым больш, нават калі такое ёсць, ім ніхто не забараняе. Яна можа быць выпушчана рэкамендацыя. Напрыклад, рэкамендацыя грамадзянам нейкай краіны могуць парэкамендаваць не лётаць у нейкую іншую краіну. Усё. Пра гэта забарону ніякую няма. Пра тое, што гэта рэальна там такое адбываецца, няма. Яны могуць рэагаваць, ну, наперад. Або папярэджваць некаторых працаўнікоў. Але зноў жа, гэта ні на што цалкам так і не ўплывае.
Мы нешта заўчора ні однага прадмета сабе новага не знайшлі на персонажа. У нас аднаўленняў ніякіх няма. Было б мне блага, каб нешта упало добрае. У нас можа быць праз некаторы час будзе сесія, мы пойдзем у Агрымар і можа трошки пакрафцім чаго-небудзь сабе. Такое можа быць. Бо нешта ў мяне трошки ўжо зброя пакрыху менш актуальнай становіцца. Мне патрэбна яшчэ 3... А, яшчэ 2. Ну, давайте, слухайте, мы па дарозе яшчэ збярэм з сабой. У нас 15 нам патрэбна было гэтых бранзалетак ад кентаўраў. У нас ужо 13 з 15. Так што невялічкая праблема, тым больш, што мы будзем яшчэ на тэрыторыі кентаўраў трохі пазней. Калі я гналі падчытала афіцыйныя заявы за 23 год, там, вядома, нічога такога няма. Ну і добра. Няма і няма. Усім толькі лепей ад гэтага. Так што Уга пераправяй свае крыніцы. Нешта не сыходзіцца. Я нават неяк не заўважыў. Я думаў, мы на канцы папярэдняга стрыма адзінае, што паспелі, гэта падняць 17 ўзровень і прыкладна сысці. Я зараз гляджу, не, насамрэч, у нас амаль палова ўжо. Неблага. Ідзе па крыху працэс. Я зараз адваротную трошки рэч зраблю. Я гук у гульне эфектаў зніжу і падвышу на стрыме. Бо мяне гэтая маланка па вушах б'е. О, глядзіце-ка, новы прадмет. Паляпшэнне, няблага. Але ж трошки больш брані. Мы губляем у стаміне. Стаміне надае нам максімальны запас здароўя, падвышае. І няма спрытнасці ў гэтага прадмета. Але больш рэгенерацыя, больш духа даецца. Якія там я расстаўляў сабе прыярытэты. Прыярытэт на дух у мяне даволі высокі, такі ж, як і на інтэлект. Ну, добра. Можа, ўсё ж таки лепей. Ўсё ж таки броня. Не паспеў гук наладзіць. Нішто у вас тут, блин, актыўна. Я толькі сюды прыйшоў. Прабегла трое. Бзда. Сабралось людзей. Так, на стрыме падвысіў. У гульне зацішу трошки эфекты яшчэ. А вось, нормально. Па вушах не б'е. Мы зараз дайдзем да гарпій. Ось тыя трое пабеглі да іх. Так, я ж я трошки не ў той бок загарнуў, але ўсё ж таки на правільным шляху. У нас самае... Можа, за стрым паспеем яшчэ падняць сабе 18, можа трошки далей. На жаль, я вельмі чакаю. Больш за ўсё мне зараз не хапае гэта 20-го ўзроўня, на які мы зможам перакідвацца ў прывіднага воўка і пакрыху перасоўвацца па ўсёй гэтай тэрыторыі. Хоць трошки хутчэй. Бо бегаць даволі доўга. Але, ўсё ж такі, галоўнае ў гэтай гульні не спяшацца. У хардкоры самае дрэнная. О, вось, напрыклад, вось гэты чалавек, бачыце? Несгрос. Памёр.
Усё, пайшоў ствараць персонажа. Так што спяшацца тут няма куды. Можна вельмі хутка скончыцца. Так, я адзіны прадзябаўся. У мяне няма месца, куды пакласці рэчы. Вось гэта мне. Можна выкідваць. Давайте. Гэтых пер'яў мы яшчэ набярэмся, таму давайте яшчэ гэта выкінем. Мы тут не одни такие. Самые разумные. Може варто об'єднатися увогуле з ним. Ну, не, я бачу, що він такий сам по собі побіг. Ну і ладно. Тут есть элитка поблизу, а есть особистая гарпия у этой мясцовости, якая може бути нам доволі небезпечная. Хутчэй за ўсё... Блин, я нават не упомню. Хутчэй за ўсё з намі ўсё будзе ў парадку, калі мы з ёй сустрэнемся, але будзе непрыемна, калі мы з ёй сустрэнемся, калі ўжо будзем змагацца з кімсьці. Вось гэта можа быць для нас праблемай. Таму лепей пазбегчы, калі такая магчымасць будзе. Я не так давно был стрим богемы по доте другой. Я нават себе доту усталяваў другую. Туториал пройшоў нават. И ўсё, и неяк на этом скончылася. Я просто узгадаў богему в чате. Я узгадаў про гэта. Я думаю, у меня шо ўсё молоток закидываю покрыху на той, каб я ў доту з ім пагуляў. Што цікава, мне падаецца, на бан молотка больш пунктаў закінута, чым на саму доту. Я могу зараз памыляцца. Так, трэба быць асцярожным. Гэтых гарпій тут навокал шмат. А мы не жадаем далёка вельмі на іх тэрыторыю заходзіць. Гэта хто не ведае, мы гуляем у World of Warcraft, мы гуляем за шаманку. Гэта адзін з класаў у гульні, і гэты клас я яшчэ абраў свой падклас, які больш спецыялізуецца на тым, каб ствараць розныя элементальныя эфекты навокал сваёй зброі альбо самога сябе. У мяне таксама ёсць розныя тотэмы, якія могу ставіць на зямлю, якія могуць даваць мне розныя эфекты, якія могуць мяне як выратаваць, так ну на хардкоры яшчэ мяне і забіць раптоўна, калі я буду неасцярожным. Ось. Зараз я актыўна карыстаюся канкрэтна. О, блин, там яшчэ одна небачная. О, халяра. Зелля. Раз. Там раптоўна одна вылезла з нябачнасці. Так. Трошки проклёна. Тая наближается, поставим себе тотем. Кончим тая, якая мальза померла. Есть. Кризис обышли, все в порядку. Зараз самое головное, бачите, вот тотем. Мне ўсё ж таки на мяне заставили поставить гэты тотем. Справа ў тым, што гэты тотем будзе атакаваць у любую цель, якая знаходзіцца навокал. Мне трэба яго пасцеражыць до таго моманту, як ён не знікне. Здымаць я яго не магу. Каб я мог, я бы яго зняў. Усё, ён знік, можам ісці далей. Бо мне не хацелася б зараз змагацца з кімсьці і потом раптоўна атрымаць сабе яшчэ ворага. Мы же не жадаем памерці, правильно? Менш за ўсё жадаем. Так, нешта балюча. Трэба ісці трошки бліжэй да ўвахода на гэтую тэрыторыю.
зацягнуў, кінуў працу, гуляеш з аднімі? Не. Сёння, скажем так, выхадны супраць майго жадання. Вось, і з-за таго, што асабіста рабіць нечага, то і працаваць таксама, то вось ён Вов. А ўвечары я буду заняты, таму тут змена планаў раптоўная вельмі сёння. Так. Я гаварыў, тут ёсць элітка возіцца адна, і вось яе яшчэ не бачна. Яна звычайна патрулюе. Зараз так разаб'ем. Так, блин, тканіну з сабой забраць бы. Нешта бы выкінуць. Што мне не патрэбна? Невялічкі... Не, я нармальна каштуе. Таксама срэбра каштуе. Ну, блин, тут мне нармальныя рэчы такія набралося. Халера. Вось гэта мясо можна выкінуць. Забіраем тканіну. Адпачывай? Я і адпачываю. Я ж зараз не нейкі актыўны стрым веду. Я спецыяльна абраў гэта самае World of Warcraft Hardcore, таму што я ў ім адпачываю. Яно не патрабуе ад мяне перакладвання ніякіх. Я добра ведаю гэтую гульню, я магу ні аб чым не думаць і размаўляць з вами. Это ідэальная гульня для таго, каб адпачыць. Тым больш тэмп у яе вельмі павольненькі. Яна патрабуе канцэнтрацыі, але тэмп пры гэтым вельмі павольны. Я магу вельмі расслабіцца. Кайфуе, так. Сядзіш сабе, тыкаеш. Адзінае, што і пры гэтым ты не тое, каб зусім гульня не гуляю сама ў сябе. Табе патрэбна рабіць дзеянне, толькі мне не такая гіганцкая колькасць. Падаецца, што ў мяне шмат кнопак гэтых да халеры, насамрэч. Але я выкарыстоўваю усяго некалькі. Мая зараз базавая ратацыя скілоў, я літаральна бяру, кідаю пару маланак у гарпію. Я бяру, падымаю сабе шчыт, як толькі ён знікае. У мяне іх 3 зарады. 3 аўтаатакі мне праводзяць, я зноў падымаю гэты шчыт. І так пакуль не перамагу ворага. Вось. І не забываць сабе баф накладваць на свой кінжальчык. Земляны баф. Вось. Усё астатняе, што на гэтай панелі, гэта на shit момент. То бок на момант, калі прыйдзецца, напрыклад, нешта пайшло не так, і мне патрэбна рэзка імправізаваць. Расставіць правільныя тотэмы, знайсці, куды мне адыходзіць, ну і гэтак далей, карацей. Такія. Не, гэта не элітка. А дзе? Мне ўжо забілі элітку, таму так ціха тут. Так, мне нешта яшчэ адкруцілі. Ось, а наконт адпачываць? Так, ну, той жа момант зараз неяк хочацца нешта рабіць, бо адпачынак бывае розны. Вельмі розна. Час часу патрэбна адпачынак, гэта проста паляжаць. Час ад часу табе патрэбна адпачынак, каб не займаць сваю галаву нічым. І паляжаць не заўсёды атрымліваецца проста так ні аб чым не думаючы. Ось. І вось такія рэчы на сваю канцэнтрацыю яны якраз такі могуць пераключыць. Ну, адпачывай, табе кажуць. Я спрабую, толькі не бейце. Так. Што бы нам выкінуць такое? Вось гэта браня, якую я ўсё думаў, ці апрануць, ці не апрануць. Можам яе вельмі файна прадаць на аўкцыёне, і мая браня мяне зараз радуе, таму давайце мы пакінем. Мы пакінем яе і потым прададзім. Хутчэй за ўсё, вось літаральна, давайте наступны план тады. Раз уж мы павыбівалі, у меня там смецце да халеры ў кішэньках, мы возьмем і пойдзем, як толькі разбярэмся з гарпіямі, а нам засталося ўсяго 2 кіптюра ад іх. Ось, мы накіруемся ў горад, а ў Агрымар будзем прадаваць нашае смецце. Оп, у нас ёсць сёмы кіптюр. Застаўся апошні. Чаму я ў баю? Гульня, чаму я ў баю? Усё, знікла. Дзіўна, падазрона.
І хопіць мне гэтых гарпій? Гульня, скажи мне, кай ласка. Мне толькі апошні кіпцюрак. Ось тут ёсць яшчэ дзве, і там некалькі. Я спадзяюся, што выпадуць. Памірай хутчэй. Давай. Дону. Кіпцюра няма. Не буду падбіраць гэта. Калі памрэм, у мяне былі, я шчыра не памятаю, у мяне была ідэя, якога персонажа стварыць, калі так атрымаецца, што гэты шаман памрэ, я хістаюся, што стварыць. У мяне была думка альбо друіда зрабіць, альбо чарадзея. Ось, нешта такое. У мяне ваяр ужо памёр, варлок ужо памёр. Ось, там, думаю, можа быць нешта тое, што я ведаю лепей, чым, бо за ваяра я не вельмі гулец. За гэта сам за варлока таксама, гэта я літаральна спрабаваў класы, які я ніколі не гуляў. Ось. І шаман гэта насамрэч таксама не з тых класаў, за якія я гуляю звычайна. Так, добра, мы разабраліся з гэтымі самымі. О, тут паблізу можна яшчэ квест зрабіць па дарозе. У нас месца ніякага няма. Давайте, раз такая справа, поробім усё ж таки тут квест, калі пабачым тут катоў, любоў. Нам патрэбна з іх кіпцюркі таксама. Так? Так. Так, гієна. Варта? Давайте з гієну гэтую яшчэ. Бо львоў не бачна. Вось там, мне падаецца, хаваецца каля дрэва. Нам патрэбна даволі шмат, колькі іх там. Блін, нешта квеста не бачу. Вось іх, 2 з 7 у мяне ёсць. Я, наколькі памятаю, усе гэтыя львы хаваюцца заўсёды каля дрэваў і вось у такіх кустах. Вось там яшчэ бачна. Неблага падаюць. Тады план так і працягнем. Тут паблізу таксама ёсць кентаўры. Слухайте, мы можам зараз закрыць адразу да халера квесту, нешта па адчуванню. Давайте на кентаўраў таксама нападзем. Будем агрэсіўнымі. Ну як нападзем? Яны першыя напалі, але мы таксама не зусім адэкватныя. Ёсць, глядзіце, як мне шчасціць, а? Калі бронзалетка яшчэ. Куды пабег? Стой. Ну, не убегай. Паглядзіце на яго, а? Спяшаецца ён. Мне патрэбна яшчэ апошняя бронзалетка. Ідэальна. Як і планаваў. Давайте этих жабцов позбавимся. Место уже совсем напружено. У меня есть специальный персонаж, и это корыстно у хардкоры толькі. Банкавы персонаж, да якога я дасылаю розныя рэчы, якія не вельмі карысны для гэтага персонажа, але могуць спатрэбіцца для яго жа пазней. Я літаральна просто дасылаю на аднаго персонажа рэчы, якія мне ў пэўны момант не патрэбны. Ось. І я планую яшчэ і гэты же персонаж робіць для мяне некаторыя прадметы, бо гэты персонаж ён нізкага ўзроўня спецыяльна, я яго не мацую ніяк. Ось. І ён пакраху даследуе там, напрыклад,
партную справу. Партняшка. Оп. Яшчэ саванна поўная львоў. Яшчэ один, можа два, і мы можам вяртацца назад. Я ўсё пакраху планую невялічкі свой сабе рэдызайн, ён будзе адбывацца павольна. Я насамрэч быў запланаваны яшчэ паўгады таму, але ўсё неяк не зрасталіся рэчы з гэтым. У мяне я планую сабе замяніць гэтага кота, які ў мяне знаходзіцца. Я планую замяніць на персонажа больш такога чалавечага, скажем так. А вось такі план. Але гэта адбудзецца яшчэ халера ведае калі. З гэтым даволі павольна працэс ідзе. А вось мне насамрэч гэта чаму я ўзгадаў гэта зараз, таму што зноў жа багема ў цілтары нагадала наконт гэтых самых швеічных малюнкаў і аватарак. Ось я такі, блин, я гэтым не займаўся ні халеры. Ось, бо маляваць я не ўмею, я ўжо запытваў наконт дапамогі у мастачкі адной. Там трошкі не зраслося у выніку. Ось, і таму ўсё яшчэ не замяніў аватарку. Я не так у жыцці выглядаю. Не, я так і выглядаю. Мне ж патрэбна, ведаеце, не, ўсё ў парадку. Я ў жыцці так і выглядаю. Ведаеце, проста вось як вітуберы робяць сабе персонажа зусім на чалавека непадобнага. Вось, так вось, ну, мне ж навошта мне рабіць аватарку, якая падобна на мяне? Правильно? Я ж мне патрэбна зрабіць нешта непадобнае, вось таму няхай будзе падобнае на чалавека. І будзем паміраць? Вітаю, Рэгана, вітаю. Ці будзем паміраць? Не, планаў паміраць няма. Але ёсць планы, што будзем рабіць, калі паміраем. Мне... Давайте я отключу этот аддон з войсовером, ён для стрымання вельмі падыходзіць. Так, дзе ён там? Аддоны. Цудоўны аддон, а чаму ранейшы? Я ўвогуле рэкамендую, калі вам прыйдзе ў галаву пагуляць у ванілу, у класічны WoW, я вельмі рэкамендую паставіць сабе аддон, называецца VoiceOver. Ён дае агучку для ўсіх дыялогаў вось гэтых вось тэкстаў у гульне. Рамансіць, ну, бачым, мы ўжо другі раз прыходзім да гэтага хлопца, так што мне падаецца, нешта паміж намі ўжо ёсць. Рэган, нагадай, у тебе быў план сёння катоў прывесці да ветэрынара. Гэта было на больш позні час, наколькі памятаю, так? Я пытаю не для чаго, я спрабую узгадаць, і я узгадаць усё не магу. Чакайце-ка, да мяне тут Фрэя прыйшла. Оп, ну всё. Пайшла па сваіх справах далей. Мы зараз ідзем прадаваць усё, бо у нас літаральна поўныя кішэні рознага, і у мяне ёсць розныя планы на розныя з гэтых рэчаў, таму прыйдзецца трошкі разабраць наш інвентар. Я да гэтага сама да доктара.
пакуль дарозе. Добра. У нас сёння раптоўненькі стрым. Стрыма ўвечары не будзе, не плануецца, а я яго адмяніў. Я ўжо напісаў у Твітары, але не ўсе сачаць за Твітарам, таму тут яшчэ прыгаворваю. Стрыма ўвечары не будзе звычайнага, таму прыйдзецца неяк без мяне. Вось, бо вельмі раптоўная змена планаў. Так. Што гэта за квест такі на 19 ўзроўні? Я не памятаю. Ну-ка. Так, на Watchtower у паўночнай часткі. Давайте возьмем гэты квест. Гэта дакласці да вежы на поўначы. І гэта квест, які вядзе нас далей у іншую лакацыю. Рабіць мы яго зараз не будзем, але калі будзем прабягаць міма, чаму бы не забегчы і не зрабіць яго, правильно? Просто досвед. Так, новы квест на гарпій. Там яшчэ патрэбныя дадаткова іншы тып гарпій. Мы паляўнічыя на гарпій трэніруемся. В Беларусі ўжо вечар, там можна лічыць, што вечарні стрым адбываецца зараз. Так. Ну, для мяне так яшчэ ранавата, яшчэ 3 толькі. У мяне ўвогуле серверны час атрымліваецца. Ну вам там не вельмі бачна, бо гадзіннік ёсць у гульне ў самой, і можна час пабачыць. Так. Перамагчы паляванне на эчыякі. Эчыякі гэта легендарная там львіца белая, похожая. Ось яшчэ адзін квест. Давайте так, нам патрэбна ж прадацца, правильно? Давайте асноўнае смецце зараз тут прадам, тое, што мне не спатрэбіцца. Слухайте, я дурны нешта. У мяне ўвесь гэты час была... Я такі скардзіўся, што трошкі месца скончваецца. Я падумаў, што у мяне новы мяшочак ёсць, які я магу сабе ўзяць. Больш рэчаў могу пераносіць. Я падумаў, што ён бескарысны мне, бо ён такі ж самы, як у мяне ёсць. Я думаю яго прадаваць, але не. Так, это ўсё прададзім. На продаж. Саме на продаж. Вось гэта... Ці варта на аукцыон выкладваць? Мне падаецца, не вельмі 9 срэбра. Я магу яго за... Вендару гэта за 4,8. Не, давайте паспрабуем. Гэта падкладу сабе рэч. Гэта на аукцыон адправіцца. Гэта таксама на аукцыон. Гэта я зараз адпраўлю свайму іншаму персонажу для таго, каб сшыла нешта прыгожае за гэта. Это ўсё смецце. Прадаць. Мясо гэтае ваўчынае. Можа, давайте яго... Мы можам адразу пасмажыць трошкі мяса, якое у нас так ёсць. Паміж сваімі персонажамі перадаваць... Можна з любымі персонажамі перадаваць рэчы. У хардкора ёсць яшчэ адзін узровень. Я просто не ўдаваўся ў гэтай дэталі, бо гэта халера і так. Вось. Ёсць звычайны класік. Гульня 2004 года, якую мы зараз гуляем. У яе ёсць яшчэ дадаткова наверх рэжым хардкора. І гэта цэлы сервер людзей, якія, калі яны памруць, то памруць. То бок усе гэтыя людзі, якія тут зараз гуляюць, навокал бегаюць, вы можете пабачыць тут да халеры. Усе гэтыя людзі, калі хтосьці з іх памрэ, і ён памёр. Зусім. Яму патрэбна будзе ствараць новыя персонажы. На гэтым сервере свая эканоміка трошкі яна адрозніваецца з-за таго, што ёсць да халеры людзей нізкіх узроўняў. Гэта не вельмі важна для вас рэч, насамрэч. Эканоміка трошкі адрозніваецца, таму што людзі актыўна гуляюць нават на нізкіх узроўнях. Таму што ў звычайным вове людзі уходзяць з нізкіх узроўняў, і тут нікога няма на гэтых лакацыях. Асноўная хваля гульцоў праходзіць гэтую частку, і ўсё, і знікае ў хай-левелным у кантэнце для высокіх узроўняў. Тут жа не, гэта вельмі жывое месца, яно заўсёды населена, таму што гэта людзі, якія ім трэба неяк, калі яны паміраюць, ім прыходзіцца перапраходзіць гэта па-новаму. Вось, і у гэтага рэжыма ёсць яшчэ адно ўскладненне. Гэта рэжым, у якім ты не можаш абменьвацца з іншымі персонажамі, не можаш нават са сваімі персонажамі абменьвацца. То бок ты персонаж, які атрымлівае, ты жывеш на тых рэчах, якія сам зрабіў, якія сам здабыў.
Вось такі пустыннік. Тут гульцы больш ветлівыя. Цалкам я скажу так. Увогуле гульцы ў класік яны плюс-мінус, ну, параўноўваючы з базай, яны менш таксічныя. Вось, таму што тут ёсць, па-першае, ты ўзаемадзейнічаеш з гэтымі гульцамі. Ну, табе прыходзіцца ўзаемадзейнічаць з імі, каб зрабіць хоць штосьці ў гэтай гульне. Таму класічныя гульцы цалкам трошкі больш ветлівыя. А у хардкоры яшчэ больш ветлівыя, бо тваё жыццё можа залежыць ад таго чалавека, які прабягае міма. Тут зусім іншая трошкі дынаміка адносінаў паміж персанажамі. Прыдуркаў хапае. Не, прыдуркаў заўсёды яны ёсць, як бы іх не пазбавіцца ніяк. Але ж сама гульня трошкі натхняе на тое, каб ставіцца адзін да аднаго з павагай. Вітаю, будь ласка, вы бачыце, я прачытаў адразу твоё паведамленне, не проста працягваў думку. Так што тут трошкі свая дынаміка. Зусім, гэта вельмі, гэта зусім іншая гульня ад таго, што, ну, ад бягучай версіі. Так, у нас ёсць рэчы, якія я зараз дашлю, гэта тканіну розную. Давайте дашлем яе. Паштовы яшчык. Так. Калі што, гэта таксама аддон, як вы можете пабачыць, вось гэты інтэрфейс. У мяне не той, каб шмат аддонаў, даволі мінімальная колькасць, але гэта адзін з самых моцных аддонаў у мяне TSM для гандлю і адсылак пошты. Так. Давайте адправім. Прадам яшчэ трошкі мяса пасмажанага. Калі не прабачыш, ну, табе прыйдзецца з гэтым жыць. На ўсё жыццё гэта застанецца з табою. Так, давайте... Я магу нешта яшчэ прыгатаваць? Воўчае мяса можна прадаваць, бо яно ўжо нам новых ведаў у смажанні ежы не дасць, таму проста адпраўляецца адразу на продаж. Гэта вось мядвежае мяса, яго таксама можна прадаць, ужо пасмажанае. Не ўпэўнены, што з гэтым посухам рабіць. Так. Ну добра, давайте яшчэ адну рэч. У мяне ёсць рваная скура, якая нікуды не пойдзе, але з-за таго, што я са скурай працаваць умею, прафесія, то я магу гэтыя кавалкі скуры апрацаваць у файныя кавалачкі, з якіх можна нешта потым зрабіць. Так што давай гэта хуценька зробім, і потым паляцем у Агрэмар, прададзім на аукцыёне нашыя дзве рэчы. У мяне не так даўно была гісторыя з катамі. Узгадаў. У маіх катоў даволі нармальны так цацак розных, з якімі яны могуць пагуляцца. І ёсць некаторыя, якія толькі для іх, напрыклад, там ёсць мячык проста, які яны могуць паганяць, ён мяккі такі, зусім мяккі мячык, які... Я не ведаю, з чаго ён зроблены, з нейкай так паралона альбо нешта такое. Яго можна паганяць, ён мяккі, ён не грыміць нічога, ён проста скоча і зусім такая ціхая цацка, з якой можна пабегаць па хаце і смешна катаецца. Ну і катам весела. Вось. Ёсць яшчэ такога падобнага для самастойнай гульні, не толькі для таго, каб там дразнінкі розныя. Вось. То ёсць для сваёй асабістай гульні яшчэ такія акулкі. Я не ведаю, можа бачылі. Яны вельмі падобныя на Блахадж, вось гэтыя сінія акулкі з Ікеі. Вось, вельмі падобныя, але, ну, твар проста не намаляваны такі. Вось, толькі маленькага памера. Яны зусім маленечкія, яны памеру, каб змясціцца з большага у роце у кота. Вось. І вось такія мелкія акулкі, яны іх яшчэ ўнутры звініць. Вось, прыкалдэсныя. Вельмі падабаюцца катам, ачмуральная рэч. Не ведаю, вельмі ім зайшлі. Яны на некаторыя цацкі забіваюць праз некаторы час, а вось гэтыя засталіся з імі надоўга. Вось. І ў пэўны момант, зараз каты прабегаюць, яны адзін за аднім бегаюць зараз. Так, ляцім у Агрэмар. Вось. І я у пэўны момант, ну вы ведаеце, ну гэта ж акулкі, правильно? Вось. І гэта рыба. А рыба, яна якая? Мае каты знайшлі сабе месца.
хто купаў акулак, я не ўпэўнены, мне падаецца люцык. Карацей, сэнс які, у іх ёсць яшчэ міска, з вадою, так, даволі вялікая, спецыяльна, каб ім было зручна, у катоў вельмі чуйлівыя вот гэтыя вусы, вібрыйсы на пысцы. Вось, і ім патрэбны даволі вялікія міскі для таго, каб ім было зручна піць гэтую ваду. І вось гэтае вялікія месцы, у пэўны момант мы знайшлі плаваючую гэтую акулку. Акулка не резиновая, не гумовая ніякая. Не, яна з тканіны. Вось, і вось гэтая акулка, уся набралася гэтай вільготнасці, і потым праць прыйшлося. Бо яна і сушыць, бо яна кабзда, яны такі, яна ж акула, правильно? Трэба яе і адправіць паплаваць. Што гэта за рыба, якая без вады, правильно? Я амаль упэўнены, што реально я лёгка сабе магу уявіць людзька, які бярэ проста гэту акулу, просто ў зубах нясе і прыносіць у ваду і просто раняе туды, таму што ён так часу робіць. Ён так звычайна робіць, просто носіць і потом падыходзіць да чагосьці, просто кідае на падлогу, вось, і потым пачынае з ёй гуляцца. А тут у ваду такі, вось я сюды пакладу, мне зараз будзе весела. Яна чамусьці не паплыла, не жыла. Ён правяраў, можа яна жывая, можа не. Можа у вадзе бы ажыдала і пачала бы плаваць. Так, прадаемся. Я адзінае, што зразумеў, я мог бы не ляцець у Агрымар, я мог бы просто... У мяне ёсць каменьчык, які дазваляе вяртацца на пэўныя кропкі ў сусвеце. Вось, і я паставіў гэтую кропку ў Агрымары, я мог бы імгненна вярнуцца сюды. Гэта тут носіцца, пачакайце-ка. Амаль перагарнулі за маніторам, праскочылі яшчэ. Так, наш аукцыон. У гульні ёсць механіка аукцыона. Я зноў жа, я распавядаю рэчы, якія тыя, хто гулялі, тыя ведаюць, але расказваю для тых, хто не знаём. Ёсць аукцыоны, якія дазваляюць, зараз я зачыню яго. Аукцыоны, якія дазваляюць абменьвацца персанажамі паміж сабою прадметамі. Можна прадаваць рэчы за пэўную кошты. Можна выставляць ім кошт, ён можа падвышацца, можа нарабіць стаўкі на гэтыя прадметы, але ў асноўным людзі выкарыстоўваюць гэта проста. Яны назначаюць цану, і потым глядзіцца, хто жадае, той, хто жадае, той набывае за гэты кошт, альбо можна выкарыстаць іншы. Вось, стандартны інтэрфейс для аукцыёну выглядае вось так. То бок, па ідэі, ён павінен выглядаць вось такім чынам. Тут ёсць розныя катэгорыі прадметаў, я магу сабе падабраць нейкія прадметы, які мяне цікавяць, а можна выставіць свой прадмет на аукцыён, вось у гэтай менюшцы. Я выкарыстоўваю трошкі іншую рэч, я выкарыстоўваю аддон, вось я зараз на яго пераключыўся, які дазваляе прасканаваць цэны на аукцыёне і, дзякуючы формулам, якія сам я там увёў, закінуць, каб мяне я быў задаволены цаной зрабіць, скажем так. Вось, я зараз спрабаваў, збіраюся прадаць вось гэты два прадметы. Можна за 84 срэбра, не халеры, камусьці настолькі патрэбны такія прадметы. Гэта ж поўная херня. Ніхто ж не набудзе. Давайте выставім. Але мне падаецца, ніхто ў нас не набудзе за такі кошт. Вось новая кішэнька. І мы стары, можа даслаць яго назад нашаму персонажу. Давайте прададзім яго 2 срэбра. Там гэтыя яны так, гэтыя кішэнькі каштуюць амаль нічога. Давайте дашлем тады нашаму персонажу, які банкавы. Я думаю, што моя зброя ўжо пакрыху састарэла. Можа, трэба зараз пашукаць на аукцыёне. Пакуль мы тут, можа, варта паглядзець, хто можа прадаецца нешта карыснае.
Мой дробнакот любіць, калі яму мышку кідаеш, але ее назад не даносіць. Бярэ ў зубы, бяжыць, а не дабягае і раняе танк. Літаральна тое ж самае. Звычайна яны толькі назад не нясуць увогуле. Ну, яны просто носяць, яны гуляюць, а потым дзесьці кідаюць. А мы, калі гуляемся нават з рознымі дразнілкамі, відаеце, на палцы у цябе ёсць якая-небудзь цацка на вяроўцы. Як пашаць, у некаторых выпадках это могуць быць нейкія пер'я, нейкія нышкі, там нешта такое. Вось. І вось імі яны, калі іх ловяць, яны бяруць у зубы, паходзіць з ёй трошкі, ты за ім ходзіш, за катом, за этой палкай, вось, пакуль ён носіць сваю здабычу. І ў пэўны момант яны можаш проста ісці і просто прям па дарозе вось як ішоў, просто кінуць, адчыніць свае пашчэнкі і кінуць на падлогу. Навошта мне гэтая матэматыка прыдасца вось у гульне гандляваць. Я гаварыў уже, што я пачынаў з ліча на пірацкім сервере. Вось. Мой першы WoW быў. І я ў пэўны момант настолькі мне спадабаўся аукцыён. У мяне тады не было аддонаў ніякіх, я проста сядзеў праз гэты інтэрфейс, ну і шмат у каго не было. Я сидел праз гэты інтэрфейс, гэта зараз мы выставілі на нашыя два прадметы. І я так гандляваў, я настолькі замарочыўся, я літаральна забіў гуляць усё астатняе. Я гуляў у аукцыён. Я прыходзіў у гэтую гульню, каб купіць, прадаць, знайсці нейкія прадметы. Я разбіраўся, з якога прадмета можна што зрабіць, дзе што можна перапрадаць. Вельмі спадабаўся працэс. Гэта было вельмі захапляльна. Зарабляў грошыкі сабе. Быў багатым, але пры гэтым не вельмі хацеў мацаваць персонажа. Ось. Так. У нас ёсць яшчэ скуры. Не, гэтыя скуры мне спатрэбяцца яшчэ. Блин, у нас скур даволі да халеры. Блин, мы зараз у агрэмары. Ідэальны момант быў бы зараз разабрацца з нашымі прадметамі. Давайте, мы же з скуры працуем, правильно? Не упомнена, ён кожевенник, ён же не кожевенник, правильно? Дайте-ка. Я загуглю, бо слово забыўся. Leather worker. Гарбарнік. Окей. Альбо скуршчык. Окей. А сам працэс гэты будзе называцца? Апрацоўка скуры. Ну тут гарбарная апрацоўка. Я не упэўнены, як гэта будзе падыходзячы. Сімулятор крамы. Калі зарабіў першы мільён, там складана. Глядзіце, гэта вельмі жорсткая розніца. У кожным з аддонаў свая эканоміка, і ёсць вельмі моцная у WoW, ёсць вельмі моцная інфляцыя. Гляджу толькі дзеля персонажаў з Доты. Так, ну... Дык гэта у Доту можна гуляць толькі дзеля персонажаў з WoW, а? Як табе такі расклад? Так. Так, ось яны. Першы мільён, гарбарства, ну, хутчэй за ўсё. Дык вось, наконт грошай. Зараз у мяне нават няма, ну, тут ёсць тры тыпу манет: залатыя, срэбраныя і бронзавыя, так? І яны канвертуюцца, каб я не выдумаў, так, кожныя 100 канвертуюцца ў наступную, то бок 100 бронзы канвертуюцца ў одну срэбраную, 100 срэбраных у одну залатую і гэтак далей. У мяне зараз 92 срэбраныя манеты. Вось. Я гаварыў пра інфляцыю, так? У бягучым Вове зараз у майго там персонажа, я вельмі бедны, я зараз амаль не займаюся тым, што гандлюю, і не зарабляю грошай у бягучым, ну, у бягучай версіі. Вось. І там у мяне нешта 120 000 залатых. Я вельмі бедны персонаж, я вельмі бедны. Мае сябры, у якіх там па 3-4 мільёны, па 10 мільёнаў, па 15 мільёнаў, яны нават, ну, я на іх фоне вельмі бедны. Каб вы разумелі, наколькі інфляцыя херакнула па Вову. Ось. Так. Давайте трошки мы падмацуем наше майстэрства гарбарства.
Вось паробім сабе рэчаў. Я пагляджу, абутак ёсць, які нам будзе нам паляпшэннем не будзе. Давайте палепшымся ўсё ж такі, таму што ў нас ужо пачынаецца новы тып скуры, а нашыя здольнасці яшчэ такія сабе папрацоўкі яе. Так, мы які ўзровень? Мы 96. Ну мы недалёка. Нам патрэбна ўсяго 4 прадметы нейкіх зрабіць, і мы будзем ужо наступнае рабіць. Каб мы так не марнавалі моцна нашыя прадметы. Не прадметы, нашу скуру, якую мы сабралі. Вось гэта, мне падаецца, самае эканомнае будзем. Зараз не так набудзем. Усяго 4 прадметы. Мы зараз 4 рамня зробім. І гэта падыме нам дастаткова, каб мы маглі потым апрацоўваць скуру больш высокай якасці. Ёсць. Іх жа мы адразу прададзім, бо карысці ад іх амаль ніякай. Яны нават на аукцыёне вельмі дрэнна пайдуць. Гэтую палку сабе, посах я прадам таксама. Мне ён карысці таксама не дасць. Ёсць, мы можам навучыцца новым. Аж 4 рэцэпты. Што можа ёсць нейкія прадметы, якія вельмі блізка, бо ў мяне яшчэ трошкі скуры засталося, не шмат, іх усяго 16. Я можа нешта сабе карысна магу. Не падыдзе. А на гэта ўжо патрэбна 18 ўзровень і 115. Ну такое сабе. 19, ну вось я ў прынцыпе нагнаў. Ну і ладно, тады не будзем кранаць. Просто калі набярэмся шмат скур, тады і будзем вырашаць, што з гэтым рабіць. Была думка яшчэ. Пакуль мы таксама недалёка яшчэ адну рэч зробім. У мяне зараз ёсць трошкі грошай. Ну так, трохі грошай. Не, давайте прытрымаем. У гэтай версіі, у класічнай версіі WoW, калі вы падымаеце сабе ўзровень, вы атрымліваеце сабе прырост па статам і 1 пункт талантаў, які вы можете выкарыстаць у дрэве талантаў. Але акрамя гэтага ёсць яшчэ заклёны, якія для вас ачыняюцца. Толькі выкарыстоўваць іх вы яшчэ не можаце. Для таго, каб пачаць карыстацца новымі заклёнамі з новага ўзроўня, вам патрэбна прыйсці да майстра, які можа вас навучыць ім. І вучыць ён вас за грошы. Такім чынам, хутчэй за ўсё, вось гэта ў мяне 92 срэбраных зараз. Зараз яны амаль усе, як толькі я падыму ўзровень, хутчэй за ўсё яны усе ўляцяць нахрен толькі на новыя заклёны. Таму не такі ўж я і багаты. Прытрымаем гэта. Няхай скуры яшчэ застаюцца ў нас. Далей наш план трэба прапланаваць, куды мы пойдзем. Духі каменнага кіпура. Давайте возьмем квест яшчэ тут адзін ёсць, які вядзе таксама ў іншую лакацыю. Просто за ім вяртацца будзе менш за ўсё, жаданне будзе ніякае, каб ісці за ім зноў. Мне так і до ўзроўня-то недалёка засталося, я гляджу. Зусім блізка. Па карху і паднялі. Так. Я вось думаю, калі вернемся на скрыжаванне, мы пойдзем на гэтых самых Quillboars, я ўсё не магу згадаць, ігласкуры яны. Альбо ігла дзікі, калі так ужо перакладаць дакладна.
квест на... Вось он, у гэтага духі каменнага кіпцюра. Забралі? Это насамрэч квест, які патрэбны толькі для таго, каб ты як гулец, нагадваю, я зараз аддонамі карыстаюся, якія паказваюць мне, дзе квест браць. Калі адключыць аддоны, то ты не ведаеш, што гэтыя квесты ёсць. Ты бярэш тыя квесты, якія, о, ёсць квест. Цікава, ты чытаеш, што табе ў ім расказваецца, і ты вырашаеш, ты бярэш на гэты квест альбо не. І гэта адзін з тых квестаў, які прызначаны для таго, каб чалавек, які не ведае, куды бы яму зараз пайсці, каб яго была мэта схадзіць у... Ён гаворыць, куды ісці ў гэтым квесце. Ён накіроўвае нас вось у гэту лакацыю. Яна зараз як это, не разведаная, а ніяк. Гэта лакацыя таксама каменнага кіпцюра горы. Ось, туды можна было бы схадзіць. Па цені давайте бегчы, а то сонейка прапякае. Пярэдзіна дня ўсё ж такі. Вельмі прыемна. Куды я пабег? Хлопец, які можа нас пасадзіць на мантыкору, ён вось тут. У яго. Крыжаванне? Паляцелі. Ну, таксі. Яно літаральна таксі. Адзінае, што звычайна ў таксі не бывае такога, што ты падыходзіш да таксіста такі: слухай, мне патрэбна, у мяне ёсць адрас, але я там ніколі не быў. Ты можаш мяне туды адвесці? Ён такі: не. Ты павінен спачатку схадзіць туды, паразмаўляць там з паркоўшчыкам, і толькі тады я змагу адпраўляць цябе туды. Такой херні ў жыцці не бывае. Ось, таму што тут патрэбна наведаць месца, у якое, калі ты не быў яшчэ ў нейкай новай мясцовасці, ты не можаш проста так туды прыляцець. Ты павінен прыйсці туды і даследаваць гэтае месца, і толькі потым ты можаш туды лятаць. Мы зараз над гэтымі ігласкурамі дзесьці... не, да іх далёка, мы пропусцім іх. І маршрутка там мясцовая так працуе. Ну, гэта і ёсць і таксі, маршрутка адначасова. Яна лётае толькі з аднаго, нават не маршрутка гэта аўтобус хутчэй. Таксі гаворыць, ты можаш сказаць, прывязі мяне туды-то. Вось, і яно прывязе у любое месца тэхнічна, так, дзе толькі можна прыпаркавацца. Тут жа мы ляцім ад кропкі да кропкі толькі. Я не магу злезці зараз з мантыкоры вось тут у сярэдзіне, па тыпу, як на маршрутцы сказаць, спыніцеся, калі ласка, вось тут дзе-небудзь. Ось. А з іншым ехаў? Не-не-не, я жартую, насамрэч няма маршруткі. Няма магчымасці падарожнічаць некалькім людзям. Кожны бярэ сабе сваю асабістую мантыкору і на ёй ляціць. Мае каты носяцца. Усё яшчэ не спыняюцца. Так, мы пачысцілі трошкі наш інвентар. У нас ёсць некалькі прадметаў, якія, я шчыра думаю, трэба было б, можа, нават і прадаць. Бо гэтыя прадметы, у мяне ёсць чэрап адзін, які... ён ужо амаль бессэнсоўны. Чэрап, які можа нанесці пашкоджанне ворагу і перадаць гэта здароўе нам. Ну, як ліч, карацей, забірае здароўе цэлей і перадае нам. Ён аднаразовы. Я яго захоўваў на выпадак, калі экстрэнная сітуацыя будзе. Я ж усё ж такі гуляю ў хардкор. Мне любой баф, любая маленькая рэч, яна важная. Не бывае такого, што ты... ну нормально, за мной ўсё будзе ў парадку. Не-не-не. І калі у тебе ёсць нешта, што можа даць табе перавагу ў бойцы, ты гэта выкарыстоўваеш. Ось. І я захоўваю яго, ён не спатрэбіўся. Гэта добра, гэта значыць, што ў мяне не было такіх рызыкоўных сітуацый, альбо я не спрабаваў змагацца з цэлью, якая мае да халеры здароўе, бо гэта імгненнае даволі сур'ёзнае пашкоджанне. Ось. Зараз жа гэта ўжо пашкоджанне і здароўе, яно незначнае. Раней, і калі я яго атрымаў, гэта было амаль усё маё здароўе. Ось, зараз гэта толькі 4-я частка. Так, разбярэмся зараз гэтымі ігласкурамі. Там у іх таксама ёсць гэтыя самыя куфары, якія нам патрэбны. Там прыпасы, якія яны скралі. Ось, дайдзем да іх. Забярем гэтыя прыпасы. Угу.
бачу аднаго з тых, хто нам патрэбны. Вось такія геамансеры мясцовыя. Ты не збіраешся паляўнічае абыходзіць, не? Вось, паляўнічы пайшоў у іншы бок. А мы разбярэмся з геамансерам. Я мог бы, в прынцыпе, і раней да іх прыйсці, я гляджу іх узровень 13. От сюды. Ёсць. О, там актыўна як убіваюць увесь лагер. 3 чалавека. Можа, варта да іх далучыцца. Давайте напишем. Можа, пагадзяцца. Не, яны вырашылі, што не. Ладно. Ну, як ожидаюць. Я сам разбяруся. Ну так, яны выглядаюць, што скончылі і адразу пайшлі па сваіх справах. Балюча б'юць. Я чым далей заходжу, тым балючай б'юць ворагі. І справа ў тым, што у ідэале я павінен падтрымліваць плюс-мінус адну дынаміку. Вось. Я у сэнсе, што ў мяне то здароўе таксама павінна вырастаць, але я нешта трошкі не паспяваю за тым, як ворагі самі паляпшаюцца. Бо гэта ворагі на 13 ўзровень, так? Вось. Гэта ўжо амаль мяжа, у мяне 17. Я павінен з імі разбірацца без ніякіх праблемаў. Але нават яны, калі кінуць фаербол, нейкі простенькі, ось, яны ўжо могуць мяне нашкодзіць. Мне падаецца яшчэ зброю. Блін, вось, я зноў жа, я не... І падавалася, я прагаварыў гэта і збіраўся гэта зрабіць. Трэба было пашукаць на аукцыёне сабе нейкую зброю, можа, новую. У прынцыпе, я буду вяртацца ў агрымара, хутчэй за ўсё, як толькі я падыму 18, тады зброю і пагляджу, бо на 18 узроўні мне некалькі новых магчымасцяў. О, вось за гэта, хутчэй за ўсё. А чаму яна такая танная на аукцыёне? А ў мяне аддон, які дапамагае глядзець цэны на аукцыёне, вось гэтыя, пра які я паказваў, вось ён мне вельмі карысны. Ён каштуе ўсяго 5 срэбраных. Я думаю, ён будзе даражэй значна. Бо палачкі гэтыя магічныя, яны вельмі актуальныя. Так. О, ось. Скрыні гэтыя нашы. Шаман не танк. Так, шаман не танк, на жаль. Але ў класікі даволі складана ўвогуле з класіфікацыяй, скажем так. Хто танк, хто не танк. Бо, скажем так, танк, хіл, ДД, вось гэтую штуку ўсю прыдумалі яшчэ ў момант выхаду Warcraft, ніхто не прыдумаў. Не было такой канцэпцыі, што ў камандзе павінен... Ну, ось, паці... Былі ДНДшныя паці, скажем так. Нават у ДНД не спачатку з'явілася мета, але ДНД сфармавала першыя меты, скажем так, для таго, як гуляць у гульні. І у ДНД, у арыгінальным, было... Ну, іх не называлі танк. О, Маклейн вырашыў нейкі дадацца да мяне. У іх не было нейкіх гэтых... Божух, забыўся на слова. У іх не было танк там хіл ДД. У іх было неабходнасць у паці. Паці ідэальна складалася з 4 людзей. Адзін персанаж, які можа атрымліваць у сябе пашкоджанне. Гэта наш зараз класічны танк, але тады гэта было проста гаворка пра ваяра, альбо хтосьці, хто можа быць стаяць наперадзе і атрымаць больш удараў у сябе, чым любы іншы персанаж. Вось, гэта я гавару пра мету у 80-е, скажем так. Shadow Shaman? Не, няма такога. Ось.
ёсць ось гэта. Потым патрэбны быў персанаж, які патэнцыйна мог працаваць з магіяй, таму што у ДНД ёсць магія і ёсць пазлы, якія залежаць ад магіі. І без персонажа, які разбіраецца ў магіі на дастатковым узроўні, ну вам будзе складана. Таму гэта такі, скажем так, стандартна чараўнік, напрыклад. Ось, займаў гэтую ролю. Далей вам патрэбны персанаж, які займаецца гэтым самым, займаецца пасткамі, тэхнічнымі пасткамі розным, што хто можа даследаваць скаут, скажем так. І гэта будзе роуг, як злодзей. Вось, які, нейкае слово цудоўнае для пераклада роуг я не так даўно знайшоў, ідэальна просто падыходзіць. Адзінае, што яно мне з галовы вылетела зараз. Ось. Было бы ідэальна узгадаць. Вось, карацей, так, у нас злодзей. Ён займаецца тым, што тады было вельмі актуальна, метай было браць з сабой 5-футовую палку альбо 10-футовую палку і тыкаць усе сцены і падлогу падзямелля, каб знайсці, шукаць пасткі, каб актываваць іх перад сабою. Вось. Это была мета, абавязковая рэч. Чалавек правярае ўсё, і падлогу, і столь, і ўсё. І такім чынам паці можа працягваць рухацца наперад у небяспечнай тэрыторыі. І чацвёрты персанаж той, хто можа лячыць, калі такая магчымасць ёсць. Абавязкова нават патрэбны такі чел. Вось гэта была мета тады. Як вы можете заўважыць, ніводнага чалавека, які займаецца пашкоджаннямі, няма. Я так за мага гуляю, тыкаю палкаю ўсё. Ну, маг гэта літаральна злодзей толькі па магіі. У тых механіках і рэаліях гэта плюс-мінус адно і тое ж. Маг, ён быў, скажем так, клас, які першыя шмат узроўняў быў проста на дапамогі у астатніх. Бо маг у ДНД 80-х гэта чалавек, які на першым узроўні можа дазволіць сабе раз у дзень пераўтварыць, напрыклад, ваду у лёд. Ну там кубікі льда сабе ў стакане зрабіць. Ведаеце, такі па тыпу мелкі фокуснік, да, вось і ўсё. Ён ні на што ён не кідае фаерболы, там полымя звачай. Не халера. Гэта чалавек, які там крышачку чагосьці там падрабіў, дзесьці штосьці дапамог, але ў асноўным ён карыстаецца тым зброяй, таму што не можа дазволіць сабе рабіць заклёны рэгулярна. Ось. Вельмі адрозніваецца ад бягучага ўяўлення аб магіі. Это Counter-Strike 1.6, ты трапіў у кропку, ты звычайна памыляешься, але сёння ты ў самую кропку трапіў. У самае сэрца, так сказаць. Маг можа пачысціць вадзічку, так. Альбо, напрыклад, заставіць кагосьці чихнуць. Гэта было вельмі моцным заклёнам. Заставіць чихнуць чалавека. Вельмі моцна. Можна скарыстацца гэтым, каб зрабіць штосьці, пакуль ён чихае. Вось вам мета. Я вам дзялюся метай 80-х за мага на першых узроўнях. Каманд, наколькі памятаю, гэта ўжо шло ў заклёны, у заклён і патрабавала, ну, гэта альбо другі ўзровень заклёна, нешта такое. Ну, круг заклёна, карацей, ўжо выкарыстоўваўся. Тое, што я гавару, гэта кантрыпы. Тады кантрыпы выкарыстоўвалі таксама, іх можна было выкарыстаць некалькі ў дзень. Ну, тыпу, тебе 2-3 кантрыпа ў дзень можна было скарыстаць. Ось. А далей ўжо ідуць узроўні і ўзроўні складання. Таксама не тое каб шмат, і гэта не для першых узроўняў ўжо. Ось. Зараз інфляцыя, скажем так, магаў адбылася. Магі былі бескарыснымі да высокіх узроўняў. А калі ж яны дабіраліся да высокіх узроўняў, яны былі багамі. Ну, проста ачмурэннымі чэламі. Тут трэба разумець, што, казалось бы, тады, чаму ўсе бы за магаў не гулялі, чаму б вам абавязкова не ствараць мага тады ў гульне? Справа ў тым, што ў арыгінальным ДНД ты не ствараў персонажа ў сэнсе абіраў, якім ён будзе. Ты ствараў істоту.
у цябе ты ролі ў дайсы і вызначаў, якія ў цябе будуць характарыстыкі. То бок, якая у цябе будзе сіла, там спрытнасць і іншая, ты вызначаў кубікамі. І калі ў персанажа было дастаткова стат, каб стаць нейкім класам, толькі тады ён мог стаць гэтым класам. Большасць персанажаў было ваярамі. Таму што чаму? Таму што яны патрабавалі не мелі абмежаванняў на твае характарыстыкі. То бок, калі ты не вельмі суперразумны, ты не будзеш магам. Ты не можаш, у вас не можа быць дурным магам, які не ўмее нічога, ну слабым. Ён абавязкова будзе, у яго будзе высокі інтэлект. Там не таму, што ён нарадзіўся магам, а таму, што вы выкінулі такія статы. Калі вы вельмі жадаеце пагуляць за мага, ну вам як пашчасціць, вы можаце за мага не будете гуляць у бліжэйшы час. Але персанажы паміралі даволі часта, таму калі вы згубілі ўжо свайго персанажа, ну нічога дрэнна. Так, у першай таксама можна было выварочваць заклёны. Што ты маеш на ўвазе? Што зараз не кубамі вызначаюць, мне здаецца, гэта база. Так, але ты можаш узяць, напрыклад, зараз розніцу ў бягучым ДНД, што ты кубамі можаш вызначыць, гэта не абавязкова і насамрэч з'яўляецца нерэкамендуемым зараз спосабам, але для, скажем так, большасць гульцоў не выкарыстоўвае. Вось, ён зусім не абавязковы стаў. Але раней, вельмі важнае адрозненне, раней ты не мог узяць сабе чараўніка, калі ў цябе няма дастатковай, нават першага ўзроўня стаць чараўніком, калі ў цябе няма гэтага самага дастатковага інтэлекту. Вось. А зараз ты можаш стварыць тупого мага. Ну, гэта магчыма, я гуляў за такога ДНД, даволі весела. Ён усё яшчэ актуален, ён не той, каб моцна правальваецца і становіцца бескарысным. Так што зараз, у прынцыпе, любая фантазія, якая вам падабаецца, робіце тупых чараўнікоў, і калі ласка, не праблема. Ось. А мне патрэбна? Мне патрэбны чалавек, калі ласка, у паце. О, у меня... Что за холера? У меня нечто... Ай! Что за такое? Вов! У меня зламалося усё. Блин. Ай. Что такое? Чакайце-ка, блин, мне трэба ратаваць персонажа, мне трэба зараз адсюль сысці. У мяне нешта кабзданенька зараз адбылася з кіраваннем. Зараз, я чатку не читаю, я зараз спрабую збегчы, бо у мяне, напрыклад, націскаю W, просто бегчы ўперад, і у мяне адчыняецца, блин, нахрен чамусьці Windows панель. Што за кабзда? Жесть. Так, мне, магчыма, зараз гульню прыйдзецца перазагрузіць. Якая халера. Так, давайте-ка выходим с пати. Логаут. Дайте момент. Так, тут ад майстра залежыць. У 3.5 гуляла з нестандартнага персонажа, было чмурэнна. Вядома, ад майстра залежыць усё. 90%. 90% залежыць ад майстра. Я полностью згодная. 3.5 я калішыр не упэўнены. По-моему, уже такого абмежавання не было. Так, дайте-ка мне... Я на экране не могу націскаць. Я не разумею, что за экран. Давайте я гульню зараз зачыню. Нешта вельмі зламалася. З інтэрфейсам. А чаму я натискаю W, і ў мяне все равно адчыняецца віндоўскае гэта акно з надвор'ем? Што за халера? Я не разумею зараз. Чаму? Чаму яно з'яўляецца? Ведаеце, у Windows 11 ёсць злева знізу кнопка, якую вы ніколі не націскаеце, па тыпу надвор'е і новосці, вось гэта ўсё, навіны. Вось. І вось яна ў мяне зараз, як толькі я націскаю W, яна ў мяне адчыняецца. То бок я зараз... Калі на А націскаю, у мяне адчыняецца справа. Што на D зачыняюцца акенцы? Што за халера? Што за... Я перайшоў нейкі рэжым у віндзе, калі я кірую па тыпу панелькамі ўсімі гэтымі. Ай-яй-яй, выпусціце мяне адсюль. Блин. Что за холера? Я не ведаю, як з гэтага выходзіць. Мне прыйдзецца перазапускаць комп, потому что я просто не ведаю, як гэта. Я не могу нават загугліць гэта, таму што ў мяне не могу клавіатурай карыстацца.
Так. Дайте-ка хвилиночку, ми зараз на паузі побудемо. Я зараз з іншої прилади погуглю. Дайте мені хвилиночку. Так. Есть. Я вернулся. Добрый вечер. Халераненько перезагрузил комп, все в порядку. Мгм. Ну все, мне кажется, нормально на месте. Так, нечекано вельмі оборвалася. Не могу падумаць, што гэта было, але напужала мяне, каб здае. Это не тое, што ты жадаеш атрымаць, калі гуляеш у хардкор. Зусім не тое. Так, мне падаецца, мы скончылі з гэтымі іласкурамі. Давайте пойдзем адсюль нахрен. Вернемся назад у скрыжаванне. Працягваючы размову пра ДНД і стварэнне персонажа. Я лічу, што так залежыць ад паці. Ну, увогуле, у ДНД вельмі такая рэч, вельмі важная, што усё вы можете рабіць любую херню, все, што пажадаеце. І галоўнае у гэтым толькі тое, каб на гэтую любую рэч, нават не херню, а ну увогуле, на любую фантазію, якую ідэю вам прыйшла ў галаву, галоўнае, каб усім было зручна за гэтым гуляць, каб уся каманда была згодна на гэта. Бо калі чалавек, скажем так, выбіваецца, калі, скажем так, ну, адваротны прыклад, гэта чалавек жадае змрочнай цёмнай гісторыі з шмат вялікай колькасцю трагедыі, так? Ён не жадае жартаўлівых персонажаў у гэтай гісторыі, так? І тут раптоўна з'яўляецца там чалавек-бобр і пачынае страдаць фігнёю, так? Чалавек-бобр добра бы упісваўся ў паці, у якой кожны робіць літаральна, вы ўсе фігачыце прыкладна ў тыя ж кропкі, і тады вам усім весела. Вось, але калі атрымліваецца такая сітуацыя, а калі паці з гледачамі, у сэнсе паці ў WoW? Ось, ну такога плану не было, не? Ось. І таму гэта вельмі залежыць ад таго, ад фармата гульні, ну, пра ДНД крыгаворка. Таму так. І ГМ, скажем так, яго роля... ДГМу таксама павінна быць весела. Інакш сэнса, навошта ён тады гуляе? Ён же не на працы, правильно? Ён пачувае? Так, чалавек у нас памірае, давайте яго выртуем. Ад ваўкоў бяжыць. Я сам пастаўлю татам, які запавольвае ворагаў навокал. І яшчэ адзін тотэм, які... Ось. Давайте выцягнем яго тут праблема. Ёсць. Ну, яго падлечым. Ён амаль памёр. О, всё, нормально. Брультовый человека. І зноў жа, калі нават калі ў гульне няма нейкіх механік у ДНД, асабістасці гэта датычыцца 5-го выдання. 5-е выданне вельмі пабудавана такім чынам, што вы можете выкінуць цэлую гіганцкую механіку з гульні, напрыклад, бойку, і замяніць яе любой іншай механікай. Вы можете выкінуць з яе стварэнне персонажа і ствараць сваіх персонажаў, і гэта не перашкодзіць іншым механікам. Ну вось. Вы можете літаральна рабіць што заўгодна, у вас ўсё даволі модульная структура самой гульні, вы можете перабудоўваць яе так, як вы пажадаеце, і каб выконваць пэўныя мэты. Таму што, ну, у некаторых выпадках становіцца пытаннем, калі вы вельмі моцна змяняеце ДНД, становіцца пытаннем, чаму бы не выкарыстоўваць проста іншую сістэму гульнявую. Вось, гэта ўжо іншая справа. Але тэхнічна з ДНД можна рабіць што заўгодна. І лавкрафтянскі хоррор, і што-небудзь іншае, ну, там, касмічныя бойкі, джедаяў, ну, што заўгодна. Так, о! Тут есть пояс.
рамень з неблагім інтэлектам. У нас увогуле квест наш нічого не дае нам зараз, акрамя брані. Ідэальна. Плюс 3 інтэлекта. Мы разумныя. Раптоўна наш шаман самы разумны ў сусвеце. Ну, неблага. Добра, давайте смецце ўсё прададзім. Вось, а з бягучай версіяй і стварэннем персонажа, у бягучай версіі зараз 3 спосабы, як стварыць персонажа і яго параметры. Ты можаш абраць любы клас, ты не абмежаваны гэтым увогуле, а ты можаш абраць любыя статы, якія жадаеш. Адзінае, што пры стварэнні персонажа ты альбо кідком кубоў вырашаеш, якія статы будуць у твайго персонажа, гэта па твайму жаданню. То бок яны будуць рандомныя, як трапіць. Пры гэтым нават у гэтага ёсць свае ўзроўні. То бок, напрыклад, ёсць вялікая розніца, калі ты гаворыш, зараз я кідаю на сілу, ты выкідываеш нейкая пэўную колькасць, у цябе атрымліваецца нізкая сіла. Вось. Зараз тое, што прапануецца, гэта у цябе 6 стат, ты кідаеш 6 разоў, атрымліваеш 6 лічб, так? І сам вырашаеш, якая лічба, за якую стату адказвае. То бок, калі ў цябе ёсць жаданне стварыць чарадзея, і ты жадаеш, каб у яго было высокі інтэлект, ты можаш з гэтых 6 лічб абраць самую высокую твою і паставіць на інтэлект. Але, зноў жа, ніхто не забараняе вам рабіць, як вам, пажадаецца. Вы жадаеце выкідваць у каве, карацей, па гушчы кавовай вылічаць, якая у вас стата будзе больш моцная, якая менш. Ды калі ласка, ды рабіце. Увогуле ніхто не забараняе. Пакуль ГМ гэта дазваляе, вы вольныя рабіць што заўгодна. Так. Можна пайсці да гарпій, але нам там амаль нечага рабіць. У нас ёсць Эчыякі, якая вось там знаходзіцца. Ёсць яшчэ 2 месца. Гэта лідары кентаўраў для 18 ўзроўня квест. Там трошки небяспечна будзе. І потым яшчэ можна вярнуцца ў Рачет і ўсё ж такі рабіць квест там на ўзбярэжжы з піратамі, цэлы набор квестаў. Вось. Гарпі, лейтенанты Гарпі, 16 ўзровень прапануецца. Давайте Эчыякі пойдзем да яе. І потым пойдзем да Гарпі. Мне падаецца, яны больш бяспечныя квесты будуць. Стрым я яшчэ буду працягваць пэўную колькасць, можа 15 хвілін, можа 20, можа 30, гэта не вельмі ад мяне залежыць. То бок 10 праз паўгадзінкі мы і скончым, можа раней. Бо мне патрэбна будзе сваім справам яшчэ займацца. Тут нехта пазабіваў, чым ачмурана быць гэтым самым курнікам. І бярэш, ідзеш па тэрыторыі, бачыш шмат трупаў, жывёлак, якіх нехта забіў. Праходзіш міма і проста здымаеш іх скуры хуценька. Пакуль яны заняты сваімі справамі. Бачыце, вось тут чалавек вельмі заняты. Оп. Дзякуй табе за скуру. Вітаю, Сэмюэл. У нас сёння стрым на расслабоне. І трошки не ў свой час, не звычайны. Вось. Так, я бягу трошки не туды. Мне патрэбна будзе гара. Каля гэтай гары, зараз я прыкладна вось у тым напрамку, вось туды патрэбна. Там будзе невялічкае месца, дзе можна будзе прызываць Эчыякі. Гэта левіца мясцовая. Лідар львоў.
У нас цэлы ланцужок з квестаў на тое, каб мы сталі гэтым самым трэніраваным паляўнічым, скажем так. Вось яго мы выконваем зараз. Я думаю, трэба ўсё ж таки нападаць усё, што мімо праходзіць, бо у нас да ўзроўня засталося просто смешная колькасць. Квест не абавязкова нам дасць дастаткова, таму лепей. Ідэальны варыянт для мяне зараз быў бы падняць 18 і адразу адправіцца ў Агрымар, бо наколькі памятаю, на 18 узроўні даволі шмат прыемных рэкранаў. Для тых, хто не ведае, зараз я крыху зноў жа накіну вам, раскажу, чым мы займаемся. Мы гуляем у World of Warcraft. Гульню пра як мінімум вы чулі, хутчэй за ўсё. Калі не чулі, то я не ведаю, дзе вы жылі. Вось у якой пячоры. Гульня існуе, гэта МРПГ з 2004 года. У гэтым годзе здарылася, адзначае зараз свае 30годдзе гэтая гульня. Не ўвогуле, так, 20годдзе, пардон. 30 гадоў Warcraftу, 20 гадоў World of Warcraft. Вось. І пад гэтую тэму яны запусцілі яшчэ адну серыю хардкор-сервероў у класічнай версіі Warcraftа. Гэта літаральная версія 2004 года, калі яна выйшла. Вось. У хардкор-рэжыме мы зараз у яго гуляем. У нашага персанажа толькі адно жыццё. То бок, калі я памру, то гэта ўсё. Канец. І так, гэта датычыцца ўсіх гульцоў навокал мяне. Калі яны паміраюць, то гэта канец для іх. Ім патрэбна ствараць новага персанажа. Так, вось ячэякі павінны быць тут, гэта насамрэч толькі што была ячэякі. Зараз мы сваю ячэякі прызовем. Вось яна з'яўляецца. Блин, да ўзроўня яшчэ. Одна полоска осталась. Давайте пошли до гарпі, раз такая справа. Я, можа, дурость раблю. Тут недалеко есть яшчэ один квест, але там цэлы ланцужок. Для 18 узроўня апошні квест прызначаны. Давайте яго, можа, пачнем рабіць. А там уже вызначым. Так. Вось гэтыя гіены, калі што, вельмі небяспечныя. Яна 16 ўзроўня, на 2 ўзроўні ніжэй за мой. Але яны даволі хуткія, і у мяне ёсць спецыяльны аддон, які паказвае, і наколькі часта людзі паміраюць. І гэты аддон не гаворыць справу ўнізе, можна там... вам бачна, ўсё добра. Нумар 61 самых смярцельных істот у Азероце. Вось. Нумар 3 на гэтай лакацыі. Трэцяя па ліку зверху. Вітаю, гемонкі. Вітаночкі. Якіх там прыклад? Я ўжо не пагляджу. Калі, як толькі нам адбудзецца ў нас 18 ўзровень, я пагляджу, можа быць, квест мы нават дарабляць не будзем. І проста адразу адправімся ў Агрымар. У мяне каменьчык ёсць, можна імгненна туды адправіцца.
Так, ось. Бачите, чоловік зараз збігає ад їх, так? Ось туди мені і патрэбна. Саме непрыемна ў гэтым квесце, што тут даволі шмат ворагаў, якія хутка з'яўляюцца назад. Таму... А мне патрэбна там кансольку выкарыстаць. З-за таго, што я высокі ўзровень... Ну ладно, это чалавек. Як ёсць. О, тут шчыт. Ён лепей за мой. А, не, я магу... Што? Чалавеку патрэбна, няхай забіраем. Я нам таксама не вельмі патрэбна. А ўчора быў стрым ці не? Быў. Тое ж самае, я таксама стрыміў класіку. Гэта не зусім па плану, насамрэч. Гэта я другі дзень у мяне, скажем так, змены планаў не зусім па свайму жаданню. Я планаваў у панядзелак і сёння увогуле стрыміць Tactical Breach Wizards, але, скажем так, не атрымалася. Чакайце-ка тут. Я ўжо ўзровень падняў, але тут... Вось, узаемадзейнічаць? Не? Я не памятаю, тут нешта пакруціць нейкія венцілі патрэбна. Можешь додать этого? Так, нам патрэбна венцілі круціць. Ёсць. Зараз напружаны трошки момант будзе, бо калены у гэтых ворагаў яшчэ ёсць непрыемны момант. Яны на нізкім здароўі спрабуюць збегчы, і такім чынам яны могуць прыцягнуць нам яшчэ больш ворага. Халера, мне тотем пацягнуў яшчэ ворага. Так, давайте поможем этому незнайомцу яшчэ. У сэнсе. Я ему дапамог, а он узяў і такі, ну нахрен тебе, я пойду консольку искать. Вось чаму так. Ну ладно. Добрый вечер, Мета Егорай, добрый. Я ему дапамагчы, а ён такі не. Мне і так норм. Нарэшце мы яго дадарыў паці. Так, мы паспрабуем тады... Нам патрэбна яшчэ адзін вораг застаўся. Тут галоўны, хто кіруе гэтым здабычай тут. Нафтавай, не нафтавай, не ведаю, нейкія хімікаты здабываюць. Я не думаў, што аматар WoW. Чаму не думаў? Ну, тут троих увогуле не праблема. Забрали ключик. Адзінае, што я зараз бянтэжуся, стаім тут. А я ніколі не казаў пра ММО, ну, гэта, ведаеце, звычайна людзі альбо зусім у ММО, альбо увогуле пра іх не гавораць. Нават калі гуляюць. Так, давай, нам нельга ўходзіць далёка, бо тут тотэм наш застаецца, і ён можа пацягнуць яшчэ. Ось, добра, ён знік. Я не гаварыў пра ММО, таму што ёсць такая справа, што людзі, якія звычайна не гуляюць у WoW, напрыклад, яны нічога пра яго і не ведаюць. Таму без кантэкста няма такога моманту, калі размова можа проста раптоўна перайсці на ММО. ММО людзі маўчаць. Так, у нас як гэта... Першае правіла ММО, ніхто не гаворыць пра ММО.
Так, до Гарпии... Гарпии близко. И квест сдать. Не, квест мы сдать поспеем еще. Давайте телепортнемся назад до дому. У гэтым. У Гримар. И поднимем себе... Набудем себе новые скиллы. Не хапаем. У мене доволі висока моц атаки, але яна... Неужели она тільки з одного заклину береться? А, ну так, 98. Так, так. Я таки думаю, не холера себе, у мене більше мувайра, звичайно, є. Неблаго. Ми вогулі зараз, ми гуляємо зараз за шаманом. Персонажа можна збирати і робити з його як персонажа, який буде як чарівник, літерально елементами просто фігачить, маланками там, огнем і так далі. Альбо можна збирати ось у персонажа більш ближнього бою, які більш сконцентровані на зашаруванні себе самого. І ось за цим я зараз і займаюся. Є ще третій варіант. Можна... Може, я сюди прибіг? А, я... Да, это самого. Познайомиться з тралом вирішив. Так, і альбо робити з його лікаря. Тобто будемо в основному лечить. За того, що у нас є певне чекання потребування, на Hearts of Iron відправляється, на 4 відправляється 1000. Я не чекав, що Альош буде такий голосний, сподіваюся, воно по ушам вам не ударив, я трошки собі підзатишу його. Бо на фоні усіх останніх гуків він такий доволі моцний. Не, можно не затишать, мне подается. Назад верну. Еще отправляется 500 на Hearts of Iron 4. Так великий. Так, полепшение. У нас грошев обмежовано. У нас один золотый на все наши махчимости. Давайте на новые здольности. У нас 5 новых здольностей. Давайте набивать только то, что самое важное. Есть тотем, який забирає увагу ворога на себе, і він може вирятувати мені життя. Есть флеймшок, вогняний шок, який накладывае огонь на ворога, і гэта даволі активно використовується. На їх уйде 40 сребра. Так, зброя вогненного язика. Вельмі карысная, але калі я ў паці. Тады калі я не жадаю карыстацца зараз сваім зачараваннем, гэта зачараванне. Вось, на жаль, я не планую асабіста ў данжы хадзіць альбо ў паці быць. Таму ён нам не вельмі карысны. Лячэнне 4-го ўзроўня. У нас і так неблагое. 3 секунды каста. Яно будзе даўжэй яшчэ каставацца. І тремор тотем, что ты такое? Что ты робишь? Здымая страх, очарование и сон. Не актуально. Хутчэй за ўсё гэта не адбудзецца ўвогуле ніколі. Давайте берем тады флеймшок. Вось гэты тотем. Лячэнне не только выратуе, але я раней ці пазней я павінен буду яго набыць. Давайте возьмем лячэнне і ўсё, астатняе не будзе пакуль краць, бо грошы таксама не бясконцыя. Вельмі хутенька скончваюцца ў гэтай гульне. Так, і за того, што яны яшчэ новенькія, нам трэба іх выцягнуць на панель. Бярем флеймшок другого ўзроўня сабе. Патрэбіцца. Тотем вось гэты паставім. Добра. І лячэнне... Давайте
пакіну сабе дзесьці на панелі, калі палічу яго карысным. Няхай будзе тут. Дзе-небудзь далёка. Бо я пакуль буду карыстацца папярэднім. Не вельмі актуальна. Яшчэ не памерлі? Не, ўсё ў парадку. 18 ўзровень паднялі, зараз адправіліся ў грамар, каб сабе палепшыць здольнасці. Просто у меня у грамары няма? Не, няма. Тады паляцелі адсюль. Я тут не так даўно быў, і больше нічога мне адсюль не патрэбна. У нас ёсць яшчэ адзін пункт таланта, які зараз трэба вырашыць, куды патраціць. У нас на 20 ўзроўні, зараз у мяне 18, так? На 20 за кожны ўзровень я атрымліваю адзін пункт, які я магу кінуць у адну з 3 галін, у нейкую здольнасць, яшчэ дадатковую. У мяне зараз гэты пункт, я думаю над наступным. У мяне на 20 ўзроўні будзе прывідны воўк. Гэта вельмі моцная магчымасць у асабістасці у хардкоры, таму што дзякуючы ёй я магу выжыць. Ось, я могу збегчы, я могу ператварыцца ў прывіднага воўка і збегчы. Вось, он падвышае хуткасць перасоўвання. Я вельмі жадаю яго ўзяць. Ёсць магчымасць, якая паляпшае гэтую прывіднага воўка і зніжае яго менш каставаць патрэбна. То бок на тое, каб яго прызваць, па-мойму, пераўтварыцца, патрэбна нешта 2-3 секунды. Так? Зараз вось гэтая штука, калі я кіну туды 2 пункта, то яна стане на 2 секунды хутчэй. То бок я магу... У мяне яшчэ легчэй будзе збегчы. Верагодна таго, што я збягу, падвышаецца. Гэта вельмі важна, гэта вельмі важна. Вось. Але гэта толькі на 20 ўзроўні будзе. То бок, у прынцыпе, сэнсу пакуль што паляпшаць няма. Я думаю, тады я на 19-20 ўзроўні возьму вось гэтыя пункты буду закидывать, нягледзячы на тое, што яны каб падрыхтую сваю прывідную форму да 20 ўзроўня адразу. Каб яна была максімальна хутка прызывалася. Вось. Чаму у 2024 году я бачу вось гэтую графіку? Таму што гэта гульня з 2004 20гадовай даўніны. Яна толькі трошкі палепшаная, трошкі шэйдераў, прыгожых там блікаў і цені, і ўсё. Яна засталася такая ж, як і была. Гэта гульня, гэта графіка 20гадовай даўніны. Ось. Так, мы гуляем у класічную версію. Так, і альтэрнатывы у мяне што ёсць. Максімальны запас маны, які я не вельмі выкарыстоўваю шчыра, на 1%, такое сабе. Паляпшэнне для тотэмаў. Так. Кулдауны зніжае. Віндвол. Гэта абараняючыя тотэмы. Не, тотэмы і так рызыкоўная рэч. Ёсць яшчэ грамавыя удары. Падвышае верагоднасць крыта вашай зброі на 1%. Я вось это возьму. А чаму я не адрамастарылі? Таму што людзі жадалі канкрэтна атрымаць сабе класіку. Вітаю, Найдрагонс. Хаваўся там у чацікі. Выдалі. Ты праверку на скрытнасць не прайшоў. З'явіўся ў чаціку. Мы заважылі цябе. Оу, звук як разваливаецца. Я не ведаю. Гэта на котлетке отправляется 100. Я не ведаю, ці для вас таксама разваливаецца. Ось, мне падаецца зноў вяртаецца гэтай праблема. Хутка спужалася котлетак. Ну так, давайте я ўсё ж таки вам падзніжу. Мне яны ўсё роўна глосныя, я не вельмі магу гэта кантраляваць. Ось. Таму што яны такія, якія ёсць. Ось, я зараз цішэй зрабіў. Бо у нас і стрым так-то цалкам цішэй, чым звычайна. Так, паляванне на раптараў. Сабраць іх пер'я і потым да іх там нешта, яйкі іх там нешта забраць, іх патрэбна. Вось на гэтым квесце у мяне памёр адзін з папярэдніх персонажаў, Варлок. Так, мы пойдзем зараз. Варыянты ёсць да Гарпіі пайсці, альбо пайсці ў гэтыя самыя. У Оазіс. Давайте у Оазіс, там 2 квесты ёсць. Па дарозе можна яшчэ парабіць. Вось гэтыя пер'я сабраць.
І пакуль не выйшлі адсюль прадаць яшчэ смецце рознае. Так, не патрэбна. Вось гэта таксама. І мы можам прадаць, адправіць сабе яшчэ нашаму банкаўскаму персанажу вось гэтую тканіну. Разваливаются котлетки, не додали яйка. Вось калі б яйка дапамагло, я б яго літаральна на комп апусціў. Бо мне падаецца, вось гэта тое, што у вас, памятаеце, была праблема з камп'ютарам не так даўно. Я адпраўляў яго на ремонт. У мяне ёсць адчуванне, што дзесьці кандэнсатар нейкі шаліць, і я яго тады адправіў ремонт, і нічога не прыйшло. Ну, ён прыехаў да іх, ужо нармальна працавала ўсё. Ён прыехаў назад, у мяне таксама ўсё ў парадку. І праблема ніякіх не было, калі комп вярнуўся. Так? У мяне ёсць падазрэнне, што дзесьці ёсць, скажем так, нешта з кандэнсатарам, ён пачынае вось так вось фігачыць, але вызначыць якіх дакладна, гэта ж, ну, кабзда як складана, правильно? Вось. І вось зараз ён на ім быццам бы статыка набіраецца нейкая электрычнасці, і ён пачынае вось так сябе паводзіць. Таму што і ўплывае на гук таксама. Я думаю, трэба просто... У мяне камп'ютар Лисевель отправляет 500 на Стар с Ориганой. Оригану отказ отстреливается. Вось. Я думаю, што гэта не звязана і вось гэтыя дзівоснасці з гукам, бо калі ён прыехаў назад, нічога дрэннага не было. Усё было ў парадку. І вось зараз гэта зноў з'яўляецца. Падаецца, гэта ўсё звязаныя рэчы. Я ўжо гаварыў 10, 20, 30 хвілін таму, што будзе у нас прыйдзецца спыніцца. Сёння у нас стрым быў значна раней. Я 10 ў 2 па свайму часу пачаў. Вось, і я думаў, я не ведаў дакладна, калі я скончу, і вось зараз я так вызначаецца, што мне прыйдзецца скончваць. Прыгожую зёбру прыручыць можна, калі ты паляўнічы. Калі ты гуляеш за клас паляўнічага, ты можаш сабе заводзіць пітомцаў, якіх, любую жывёлку ты можаш сабе, амаль любую жывёлку ты можаш сабе забраць, і ты будзеш яе кантраляваць, і яна будзе тваім дапаможнікам. Даволі весела, у мяне першы персонаж быў паляўнічым. Я яшчэ карміць патрэбна, там, сачыць настрой, каб яе быў. О, чалавек памёр. Бо сам, да. Усё, мінус персонаж. Бывай. Ось, мы зараз будзем уже скончваць. Пастрымілі 2,5 гадзінкі, ўсё ў парадку. Можа 2 гадзінкі, я не ўпэўнены. У нас быў перапынак таму, што нешта здарылася з гэтым самым з Windows, таму ўвогуле дзіўныя рэчы, я нават патлумачыць нармальна не магу. Вось. Добренько. Давайте я погляджу, може у нас хтось уже есть. А нікого нема. Ось, така справа. А нікого нема. Ось, така справа. А нікого нема. Оп. Пайшло у цикл. От про ТД. Давайте я вас тады просто пакіну на гэтым. Я пайду займацца сваімі справамі. Стрыма, зразумела, я ў звычайным сваім раскладзе не будзе, бо ёсць чым сваім заняцца. Вось, заўтра я ўжо 2 дні ўжо адкладываў. Не магу вам гарантаваць, што заўтра будзе стрым увогуле, калі будзе я якой гадзіне, бо ў мяне зараз вельмі моцна паляцелі ўсе планы. Вось, таму паглядзім, як будзе атрымлівацца. Не буду абяцаць зараз, бо магу парушыць сваё ж абяцанне зноў. Каточки, так, яны шчасліва тут бегалі ўвесь гэты час. Я жадаю вам добрага вечара. Адпачывайце, хутка зноў яшчэ хто-небудзь абавязкова пачне стрыміць. Бывайце.